Лукашенко фактычна ставіць пад сумнеў сам прынцып выбараў як механізм змены ўлады. У якасці альтэрнатывы апелюе да савецкай мадэлі з адной кіроўнаю сілай і мінімумам палітычнай канкурэнцыі. У сучасных беларускіх умовах гэта можа азначаць далейшае ўзмацненне ролі ўсебеларускага народнага сходу, органу, які ўжо цяпер фармуецца зверху і можа прымаць ключавыя рашэнні. На гэтым фоне выбары робяцца хутчэй фармальнасцю, а рэальная ўлада канцэнтруецца ў вузкім коле. Эксперты таксама звяртаюць увагу, пасля 2020 года і масавых пратэстаў улады ўсё менш спрабуюць імітаваць дэмакратычныя працэдуры і ўсё больш адкрыта гавораць пра іншыя мадэлі кіравання. Паліна Прысмакова, доктарка навук, прафесарка Флорыдскага атлантычнага універсітэту. Сёння з намі ў студыі. Прывітанне, Паліна. Добрый дзень. Прывітанне. Так, аўтарка кнігі, увага, «Асновы дзяржаўнага кіравання, стварэння навыкаў і інстытутаў». Апісанне кнігі. Першае адзінае выданне на беларускай мове, якое поўнасцю пакрывае асноўныя практыкі кіравання дзяржаўнымі установамі ад тралейбуснага дэпо да Міністэрства замежных справаў. Ну, сёння мы будзем абмяркоўваць в цэлым сістэму дзяржаўнага ўправлення ў Беларусі. Нагоду мы ведаем, так, апошнія выказванні Лукашэнкі, і не толькі гэта выказванне, але і дзеянні, якія апошнія 5 год прадпрымаюцца хутчэй у накірунку так, гэтага ад аўтарытарнага да больш таталітарнай сістэмы. Пытанне першае ў мяне для вас. Чаму Лукашенко, в прынцыпе, цяпер загаварыў пра гэтую рэформу сістэмы? Чым яму не падабаецца цяперашні стан рэчаў? Цяперашняя сістэма, которая і так ручная, дзе ён всім кіруе і поле грамадскае і палітычнае цалкам вычышчана. Што не так? Я думаю, што акурат у гэтым, нудна, трошкі трэба штосьці зрабіць новае. 30 год па коле тое самае, тая сістэма, тыя самыя цэглы, тыя самыя метады прыняцця рашэнняў, тыя самыя бюджэты, там ужо ўсё настолькі на аўтамаце, што, а дзе сюрпрыз? Аліна, я все-таки вмешаюся. Можа, все-таки мэта ў іншым, напрыклад, знайсці нейкі варыянцік, як саскачыць, потому что, все вакол сябры-дыктатары соскокваюць, тыя, которые не адразу ў магілу. Назарбаев, да што говорить, Орбан нават, і той соскочыў, 16 гадоў пакіраваў, все, соскочыў. Все соскокваюць. Як паціхана. А Лукашенко як? Ён же неаднойчы гаварыў пра тое, што ён бы ўжо, можа, і сышоў. На рыбалку. Але як это сысці? Можа, мэта такая, каб соскочыць без пакарання, захаваць накрадзеныя мільярды, а там ужо гары-гара. Соскочыць у нас увогуле праблема. Я не ведаю, як вы, я не ведаю ніводнага чыноўніка, які выйшаў на пенсію. Мы ведаем якогось вядомага чыноўніка, які... Мяснікович, Лідія Ярмошина, ці не адпусцілі ўжо яе. Так? Таму саскачыць гэта добрая ідэя, але пытанне ж не ў саскачыць. Пытанне ўвогуле, што з гэтым усім рабіць. Всіх гэтых інстытутаў, людзей. Трэба, канешне, камплімент даць. У нас вельмі таленавітыя людзі, у нас вельмі добры ўзровень хуткасці, у нас вельмі класная цана якасці дзяржаўных паслугаў. Нідзе, напрыклад, за $25 у свеце табе не выдадуць нейкую дзяржаўную даведку цягам тыдня, напрыклад. У нас гэта ўсё адшліфавана і гэтак далей. Сістэма працуе добра. Сістэма працуе добра, але сістэма з іншага тысячагоддзя. Асабліва палітвязням штампуюць даведкі, забіраючы пашпарты пры гэтым. Ці гэта тое, пра што Лукашенко гаварыў у гэтым інтэрв'ю, што ЗША варта павучыцца ў Беларусі дэмакратыі? У ЗША з бюракратыяй вельмі складана, зразумела, але там іншы памер гэтай бюракратыі, там 3 ўзроўні, і там ёсць магчымасць размаўляць, нават у цяперашнім стане, але ўсё яшчэ ёсць магчымасць размаўляць. У беларускай сістэме няма ніякага нават мінімальна дазволу людзям паразмаўляць па дзяржаўную сістэму. І гэта унікальна, зразумела, там Літва, Латвія, Польша, тут ужо даўно людзі размаўляюць, можа, заўсёды размаўлялі, але нават Расія і Украіна, там зусім інша, там нармальная сучасная сістэма дзяржаўнага кіравання, а мы неяк там застралі у 30-гадовай даўніне, і там і сядзім. Так, але Лукашенко хоча яе змяняць. Прынамсі, не ведае яшчэ як, ён з гэтай УНС не ведаў, як і навошта, але зрабіў, так? Ці вы зразумелі, куды ён хоча змяняць, што зменіцца ў беларускай сістэме? У любой сістэме дзяржаўнага кіравання сучаснага змяняецца ўсё толькі знізу, проста няма іншага. То бок нават Расія ў свой час прыняла гэту ідэю, і яна пад гэта змянілася.
тое, як будуюцца знізу? бюджэты, як прымаюцца рашэнні так знізу. Это про Это мясцовае як? кіраванне? Не, Мясцовае пра што гаворка? ўсё кіраванне, пра любое кіраванне, я кажу, пра тралейбуснае дэпо, яно нічым не адрозніваецца ад міністэрства фінансаў. Як выглядае бюджэт? Ну, як бы у нас все вельмі празрачыста, можна зайсці на старонкі шматлікіх дзяржаўных устаноў, нават скачаць бюджэт, але нармальнаму чалавеку, які мінімальна штосьці разбіраецца ў дзяржаўным кіраванні, незразумела, пра што гэта бюджэт, яго немагчыма чытаць. То бок, калі, напрыклад, ёсць нейкая будоўля там у Польшы, за грошы еўразвяза і мясцовае самакіраванне будуецца вакзал. Вісіць таблічка, зразумела, гэты пайшлі на бетон, гэты грошы на камні, а тут працоўная сіла. Бюджэты беларускія скачваеш, ты не разумееш увогуле, што. Ёсць лічбы, ёсць лінейкі. Але сістэма пры гэтым працуе добра. Так што ў ёй не так? Яна архаічная. Ну, архаічная. У нашай сістэме, напрыклад, калі... Ну, яна архаічная, але от Лукашенко кажа, што акурат у гэтым ёсць Яе праўда. унікальнасць, Так, у архаічнасці. так. У нас, калі самая вялікая складанасць, калі я пісала кніжку, гэта был вакабуляр. У нас няма слоў, на якіх размаўляе ўвесь свет, калі у дзяржаўных установах. У нас слоў такіх няма. Я палову, ураднасць. Мне прыйшлося стварыць слово ураднасць. Ну, у яго такого слова няма. Паўсюль ёсць, у Польшы ёсць, у Расіі ёсць. То бок нам трэба будзе, ну, окей, эта сістэма, але жывучая. 30 год цягне. А як Яна не ввогуле жывучая, можна- яна паралельная. О, вот это цікава. Што Як значыць? ввогуле гэтую сістэму можна акрэсліць? Бо як бы, ну, все-таки не скажаш, што гэта цалкам архаічная рэпліка Савецкага Саюза. Не, І гэта сапраўды не Савецкі Саюз. Лукашэнку атрымалася стварыць штосьці унікальнае? Не, ну не унікальнае. Яно Што просто гэта? паралельнае, якое працуе паралельна ад жыцця людзей. Яно просто дарванае. Таму людзі самі займаюцца сваімі праблемамі, самі вырашаюць свае пытанні, і беларусы вельмі добра гэтым пракачаліся на глобальным узроўні. Ну так, і пракачваецца цяпер дзяржаўная беларуская сістэма ў большай этой праз мілітарызацыю, большую ідэалагізацыю, так? Цяпер уже нават мы сёння давалі навіну, што скаргі так будуць у абмежаванай колькасці разглядацца чыноўнікамі з боку. Мы ведаем, што ўжо і ў тыктоку нават скаргі будуць забараняць, так? То бок сама сістэма ўжо змяняецца цягам 5 год вельмі актыўна, так? Ці ёсць цяпер, на твою думку, патэнцыял, так, і людзі, которые гатовыя бы былі абслугоўваць гэту новую таталітарную сістэму, умоўна кажучы, БССР 2.0. Ці гэта немагчыма, а не паўстане такой сістэмы ў сённяшніх умовах? Сістэма ёсць, але это сістэма Вэбера, это сістэма 30-х мінулого стагоддзя. І яна працягвае удасканалівацца, працягвае паліравацца, яна падшліфоўвацца законы і так далей. То бок мы працягваем штосьці будаваць, але не сучаснай нейкай форме, яна паралельная ад усяго, што... І, адпаведна, выніку, правільна, няма? І выніку ніякага няма. Это проста сістэма, якая гуляецца сама сабой. А ў чым тады сакрэт жывучасці гэтай сістэмы, калі яна архаічная, калі яна адарваная ад жыцця, калі там людзей. выніку няма, там... Ад чаго ж Мы она ж жыве? ведаем, ад чаго яна жыве. Яна жыве вось ад аднаго чалавека. То бок не будзе чалавека, не будзе гэтай сістэмы. Так вот чалавек і задумваецца, што будзе пасля яго. І ты для таго трэба эту сістэму, быў момант у Беларусі адпусціць знізу, таму што ну, зноў ва ўсіх краінах рашэнні прымаюцца. Добра, колькі метадаў прыняцця рашэнняў існуе ў Беларусі? Ну, мы пасавящаліся, я решыў. Так называется. Ні, Телефонны дубінал, ну, так, два прыняцця рашэння. Вось у маёй кніжцы апісана прыкладна 15. Клас, трэба пачытаць, але разам з гэтым это пытанне будучыні наконт пачытаць. І пытанне будучыні мы сёння задаем пытанне нашым гледачам, якая дзяржаўная сістэма наагул пасуе Беларусі, вось калі так вот глядзець беларусы, народ, гісторыя. Каб яна была сапраўды блізкая для людзей. І вось у нас 4 варыянты. Манархія, прэзідэнцкая рэспубліка, парламенцкая рэспубліка і варыянт галоўны, каб без Лукашэнкі. За які варыянт прагаласавала бы ты? Я думаю, што за апошні, таму што калі без Лукашэнкі, тады людзі разбяруцца. У нас людзі вельмі добра разбіраюцца, пра гэта другая кніжка, якую... А адкуль, вось я не згодны, адкуль у нас беларусы маюць разбірацца ў дэмакратычных, тым больш сістэмах кіравання, калі у нас у беларусаў няма такога досведу? У нас велічэзны досвед. У нас досвед стварэння інстытутаў, прынамсі ад часоў Беларускай Народнай Рэспублікі, якой ўжо больш за 100 гадоў. Але жыцця ў дэмакратыі дзяржаўнага. Вось мы зараз з вамі ў дэмакратыі жывем. Што там адбываецца, там іншае пытанне. Але беларусы жывуць у дэмакратыі. У нас сколькі толькі інстытутаў стварылася за апошнія 5 год. У нас ёсць і парламенты, і прэзідэнты, у нас ёсць і падатковая, гэта байсол, праўда. У нас все ёсць, у нас медыцынская сістэма. Мы ўсё умеем. Пры гэтым тыя ж самыя прадстаўнікі дэмсілаў, якія знаходзяцца за мяжою, ствараюць усе вось гэтыя паралельныя
протадзяржаўныя як і лукашэнкаўская сістэма, паралельная. Все роўна гавораць, што галоўныя змены будуць адбывацца знутры Беларусі, а задача эміграцыі, палітычнай эміграцыі, это хутчэй дапамагаць, адвакатаваць і так далей, то калі ты гаворыш, што ў нас гэта ўсё ёсць за мяжою, а тут Алесь гаворыць, што ў людзей у Беларусі то няма такого досведу, то як Ясна, гэта але ті людзі, які за мяжой былі ўчора ў Беларусі, яны здолелі ў неспрыяльных умовах замежжа, не ў сваёй краіне, без падтрымкі сістэмы стварыць вось гэта. Як нам гэта спалучыць з беларусамі, якія знаходзяцца ў Беларусі? Так я про то і кажу, што это беларусы, якія тут цяпер гэта ствараюць, яны былі ў Беларусі. Людзі, якія стваралі БНР, таксама былі ў Беларусі. То бок калі людзі з замежжы здолелі разбудаваць такую сістэму, то будучы ў сваёй краіне, на сваёй тэрыторыі з падтрымкай усяго паветра, правда, это ўсё элементарна. Пытанне ў беларусаў няма, як гэта арганізаваць. Цэгла добрая. У чым пытанне? Складзена дрэнна. У нас стары беларускі катэдж з белай цэглы вось з такім дахам. А просто трэба цэглу разабраць і вось пабудаваць то, што цяпер. А цэгла нармальная. І гаспадара, так. Вартаўніка. То бок беларусы... Архітэктара памяняць новага. То бок беларусы гатовыя да дэмакратыі. Абсолютно нормально. Я не часто сустракаю экспертаў, такіх аптымістаў. А тым больш прафесараў. То бок некія дадзеныя да гэтага ёсць. Конечно, не просто дадзеныя. Я ж размаўляю з людзьмі, з дзяржаўнымі установамі. Можа, у нас мала аптымістаў, тому што мала прафесараў сярод. Таксама варыянт. Паліна, між тым, дзейнасць дэмакратычных сіл, калі мы перайшлі да іх ужо, ацэньваюць палярна вельмі. З аднаго боку, сапраўды ствараюцца і дзейнічаюць структуры, которые, раней не было такога нічога ў нас. Сапраўды, вось там коордынацыйная рада, у нас ёсць байсол і так далей. Многае з гэта было створана яшчэ ўнутры Беларусі. З іншага боку, вельмі шмат крытыкі ідзе ў бок гэтых структураў. То не так, гэта не так, а тое недароблена. Як вось з прафесарскай вышыні ацэньваць дзейнасць дэмсілаў, наколькі гэта удала і паспяхова, эфектыўна на сённяшні дзень? Цудоўна, віншую ўсіх. Няма ніякіх да якого пытання, у нас все нормально і просто класна. Я з гэтай тэмы зараз езжу па ўсіх сусветных канферэнцыях, расказваю, я гэта назвала беларускі кейс. Супрацьпрадукцыя. Ёсць тут і кейсы, і в Гаваях такія кейсы ёсць, і ў Карэі, але мы не такі не зусім адарваны, але мы такі экстрэмальна разбудаваныя, я б сказала, у параўнанні з іншымі. Так што ўсё нормально, все это цудоўна, это класна, так павінна быць. І тое, што ёсць інстытуты не да канца адпаліраваны, гэта таксама нормально, тому што як в айцішцы трэба запускаць прадукт, а пасля яго паліраваць, а не чакаць, пакуль мы распішам вось такую вось закон, і тады яно неяк пойдзе. Гэта нормально. Ну вось добра. Мне падабаецца такі аптымістычны погляд, так, што беларусы саспелі да дэмакратыі, да пабудавання сапраўды... Саспелі, яны заўсёды там былі. Так, окей. Мы гатовыя да дэмакратыі і пабудаваць новую, адпавядае, которая будзе нам адпавядаць найлепш сістэма. Але вось гэты фактар Расіі, так, і дамоклаў меч над беларускай незалежнасцю, суверэннасцю, так? Ці вось зараз пытанне. Ці вось гэтыя мускулы, которые накачалі дэмсілы за мяжой, так, вось гэтымі усялякімі сваімі праектамі, так, альтэрнатыўнымі прота, там, ці беларускае грамадства, которое так цяпер загнана пад плінтус у Беларусі, але оно гатовае, так, і мае досвед гэты 20-го года, таксама гэтых гарызантальных сувязяў, дэмакратычных сувязяў і так далей. Ці вось гэтыя фактары, яны з'яўляюцца таксама для нас нейкім такім тормазам вось перад Расіяй, перад яе апетытамі, што калі не атрымаецца з Украінай, то хаця бы Беларусь там, окей, это можа быць толькі на 10 год акупацыя ці пратэктарат, ці на 15 год, але страчаны час шкада. Ці вось гэтыя фактары, элементы, которые маем мы, беларускае грамадства, яны ў стане вось гэты тормаз, этой супрацьвагу эту зрабіць Расіяй. Тут як бы добры і дрэнны момант уплыву Расіі. Зноў-такі, з пункту гледжання дзяржаўнай адміністрацыі кіравання, Расія і Путін даўно сообразілі, як што адбываецца ў свеце, і всю сваю сістэму памянялі, пракачалі, яны ганялі ўсіх сваіх губернатараў на дадатковыя курсы ў Маскву і вучылі іх па амерыканскіх падручніках з амерыканскімі прафесарамі. Так што як бы ў Расіі ўсё нармальна. То бок, калі б беларуская сістэма адміністрацыі дацягнулася б хаця б да расійскай сістэмы адміністрацыі, я не кажу про акупацыю, я просто покажу про ўзровень адукацыі сярэднестатыстычнага менеджера, то гэта ўжо будуць добрыя змены у правільны бок.
Так, але калі мы будзем калі это уже будуць расійскія менеджеры, да, чыноўнікі просто з беларускага краю ехаць у Москву. Пытанне, Так, ці ёсць вось це- цікавасць у Расіі Ці просто мы дажывем до развіваць таго Беларусь, моманту, я думаю, не. Яны ці мы будуць дажывем далей- до таго моманту, калі можна будзе ў Беларусі будаваць вот эту сістэму, разумееце? Вот я про это. Ці не будзе так, што просто наступныя 15-20 год мы нічога не зможам зрабіць, таму што там будзе просто жалезны занавес і Вось Расія. гэта інше. Звычайна імперыялістычныя цэнтры не цікавяцца развіваць аўтаномію, правда. Але самі па сабе яны добра развітыя, і яны карыстаюцца сучаснымі інструментамі, яны карыстаюцца сучаснымі падыходамі. У Расіі ў руках все ёсць. У нас няма. У нас вокабуляру няма, у нас Ну, як? слоў няма. Але ў нас ёсць такі цудоўны і грунтоўны Навукоўцы. аптымізм, за які мы вельмі ўдзячныя. Пачасцей нам трэба запрашаць такіх пазітыўных экспертаў і экспертаў. Нагоды толькі. А можна я запрашу? Давай. таксама? Так, Калі тады ось у сярэдзіне ліпеня запрашаю Варшаве на прэзентацыю кнігі, і ў Беластоку, і ў Вільні. Будзе больш інфармацыі. Еўразвязаўскі солт і пабудова супольнасці дапамагае мне правесці гэтай прэзентацыі. І там ужо можна будзе не проста так паразмаўляць, а вось пасядзець на канкрэтных прыкладах, пагаманіць, як вось у свіннях правільна пакласці люк.